У вясковым жыцці шмат што пабудавана на рытуалах. І адныя з галоўных рытуалаў – гэта абход вёскі ці замыканне мяжы. Абодва гэтыя рытуалы нацэлены на тое, каб з аднаго боку захаваць дабрабыт у вёсцы, а з іншага замацаваць мяжу паміж людзьмі і іншасветам. Абыход калядоўшчыкамі ці валачобнікамі вёскі – гэта сімвалічная сустрэча прадстаўнікоў боскага свету і людскога свету. Паміж гэтымі сустрэчамі ідзе абмен дарамі. Тыя, што прыйшлі валачобнікамі, спяваюць песні, кажуць нейкія казачкі, прыказкі, а гаспадары частуюць іх прадуктамі, гарэлкаю ці яшчэ чым-небудзь. Сімвалічны абыход вёскі рабілі дзяўчаты на Троіцу. Адну з іх апраналі кустом, і гэты куст вадзілі вакол вёскі, а потым усе разбіралі з гэтага куста па адной галінцы. Таксама абыходзілі вёску на купальскую ноч. Такім чынам, як бы замыкалі яе мяжу ад прадстаўнікоў іншасвету, каб не нашкодзілі.